Прывітанне, гэта Крысціна Кава і праграма «Беларускае золата» на імі радыё. Кава и программа «Белорусское золото» на ими радио. Я думаю, сегодня все довольны, все рады. Целый день светило солнце. В Варшаве практически нет снега, хотя мне приходили новости, что в других польских городах были временные метели, выпадал снег, было холодно, ветрено. Но я-то в Варшаве, у меня-то здесь все очень хорошо, солнечно. И я думаю, что в ближайшие дни, согласно прогнозам, у нас будет плюс 13, и по всей Польше даже до плюс 15 на несколько дней. Ловите это солнышко, скоро весна, мы врываемся с очень хорошим настроением, с позитивным, и переходим к нашему эфиру. У нас сегодня в гостях очень интересный, замечательный, удивительный и, интрига, вкусно пахнущий ароматным кофем человек. У нас в гостях белорус Яўген, и по сложившейся традиции наш гость представляет себя сам. Прошу. Усім прывітання. Мяне завуць Яўген Скрабутан. Я прыехаў з мястэчка Зэльва на Гарадзеншчыне. Где это? Где? Это Гарадзенская область. Еще раз скажи, как называется? Зэльва. Вот я тебе честно скажу, что мне не стыдно, мне интересно сейчас. Потому что, насколько я хорошо знаю Беларусь, я белорусская из Минска, правда, я этого местечка не слышала. Можно чуть-чуть, вот я тебя перебью, остановлюсь на этом и попробую узнать об этом месте чуть-чуть побольше. Сколько у вас там жителей, и вообще даже, вот я знаю, ты белорусскомовный. На каком языке у вас говорят? Ну, калі я хадзіў у школу, наколькі памятаю, там пражывала каля 10 тысячаў чалавек, але, здаецца, паводле апошняга перапісу насельніцтва засталося каля 6,5 тысяч. Не ведаю, ну, хутчэй за ўсё, там проста няма чым заняцца зараз, і людзі павыязджалі у большыя гарады, на вялікі жаль. Вось. А наконт мовы, ну, Зэльва якраз такі гэта прыклад нармальнага беларускага мястэчка, дзе жыхары, нават не задумваючыся, мне здаецца, размаўляюць па-беларуску. І ў краме, калі ты кажаш дзякуй, табе аўтаматычна людзі адказваюць, калі ласка. И сейчас так? Калі апошні раз я там быў, гэта было менавіта так. Супер. А в твоей семье? Как это было в твоей семье? Ну, у маёй сям'і выкарыстоўвалася зэльвенская такая гаворка. Мы і зараз з бацькамі, калі перапісваемся ў інтэрнэце, мы робім гэта па-зэльвенску. Ну, как это? Как? Ну, складана, мне патрэбен зэльвенскі чалавек, каб гэта паказаць насупраць. Вось, ну, так цяжка. Нет, я из Минска, я точно не подойду. Ну, можа, вы чулі, напрыклад, пра Ларысу Генюш, гэта Да. вядомая зэльвенская паэтэса, вось яна жыла там і даволі доўгі перыяд, каля 20 гадоў на тэрыторыі зэльвенскай царквы Траецкай стаяў бюст Ларысы Генюш. Вось да нядаўніх часоў, калі праз улады яго проста знялі. Яна была там прызнаная за яе кніжкі за экстрэмісцкія, ну і гэта стала прычынай таго, каб яе забараніць. Да, печальная история. Я думаю, что через какое-то время ее вернут. Скажем так. Ну, прыкладземся да гэтага намагання. Скажи, пожалуйста, твоя мама чем занималась? Какая у нее была профессия? Ой, моя мама з дзяцінства мяне прывучала да розных кулінарных, не ведаю, як гэта называць, цудаў. Так, яна была тэхнікам-тэхнолагам, працавала ў кулінарыі вельмі доўгі час, і все моё жыццё праходзіла сярод кулінарных кніжак. Я разглядывал там картинки. Мне кажется, что сейчас у тебя кофейня и белорусская выпечка наводят на мысли. Ну, шчыра кажучы, я ніколі ў жыцці не марыў гэтым займацца, і все ж таки спадзяюся, што гэта часовы перыяд у маім жыцці, который дае больш досведу працы з людзьмі, больш некай эканамічнай практыкі, так, практыкі вядзення бізнесу. Бо, ну, як бы там ни было, выпекаць я не люблю. Я люблю больш... Ты же сам и не печешь, да? Выпечкой занимается жонка. Ага. У тебя жена печет. Так. Замечательно. Мама, жена. Ну, так атрымалася.
Скажи, пожалуйста, ты сказал, что никогда не планировал заниматься тем, чем ты занимаешься сейчас. А чем ты планировал? Ну, я неяк всё жыццё правучыўся, мне здавалася, што свае веды, свой жыццёвы досвед я бы хацеў больш прымяніць у некай працы для рэфармавання Беларусі. Так, мне хацелася раней там падчас вучобы яшчэ я думаў, што я стану якімось міністрам ці дэпутатам парламента, што А дзякуючы пробовал стать депутатом? ну, калісьці спрабаваў стаць дэпутатам Зэльвенскага райсавета. Вось, і памятаю час, калі за мяне падпісалася там больш за палову жыхароў акругі, так, але калі прайшлі выбары, аказалася, што падпісалася там ну, процентаў 20 фактычна, М. то бок выбары былі сфальсіфікаваныя. І на вуліцы, дзе мяне ўсе ведалі, дзе ведалі маіх бацькоў, маіх дзядоў, бабуляў, я прайграў дзяўчыне, настаўніцы маладой, дарэчы, настаўніцы беларускай мовы, которая была не зэльвенская, она прыехала з іншага горада, яе ніхто не ведаў, я нават не было сваёй праграмы. Ну, гэта немагчыма. Мгм. Давай вернемся к тому, как ты закончил в своем городе школу и куда ты поехал, что ты решил делать? Ну, я паехаў вучыцца ў гародню, я паступіў ва ўніверсітэт на беларускую філалогію. Ого! И сколько ты учился? Правучыўся там да 3 курса. І потым, ну, на жаль, мяне адлічылі. У 2006 годзе я вельмі актыўна ўдзельнічаў у выбарчай кампаніі Міленкевіча. І ну, тады студэнтаў моцна рэпрэсавалі, і нельга было нічога даказаць. То бок адлічылі проста нават як пазней сфармулявалі, што за пропускі заняткаў у семестры, А тебе нравилось учиться? которые я здаў. Мне падабалася вучыцца, мне вельмі падабалася атмасфера універсітэта і не тое, што універсітэта, а менавіта вот беларускай філалогіі. У нас былі вельмі блізкія стасункі з выкладчыкамі. Гэта была проста вялікая беларуская сям'я. І калі ты заходзіш в універ, вельмі часта 80-гадовы прафесар там Ого. цягнуў табе руку, каб прывітацца. Здароў, кажа, Евген, як там учора ў цябе справы былі, чым займаешься. Ну, вельмі былі блізкія цёплыя стасункі. Вот мне интересно, там же в университете только на вашем факультете говорили на белорусской мове? Или были другие студенты, которые просто разговаривали? Мне, чтобы ты понял, для меня вопрос белорусской мовы, он не болезненный, но он для меня очень важный. Я, как ты видишь, свободно могу понимать, а, соответственно, говорить я тоже могу, но не свободно, к сожалению. И мне вот интересно, как у вас это происходило, потому что если у вас есть факультет белорусской филологии, то мне кажется, что в этом университете, в принципе, должен быть большой процент студентов, которые используют белорусский язык. Не, ну, да, я забыўся, да якога года, можа, баюся памыліцца, можа, да 9-го ці да 2010-го выкладчыкі з кафедры беларускай мовы хадзілі выкладаць мову на іншыя факультэты, на матфак, на фізтэх і так далее. Пазней гэтая практыка неяк яна адмянілася і нават былі скарацілі кафедру. Мгм. Дакладна не ведаю падрабязнасцяў, не скажу, якая гэта была дата, але ну, на сённяшні дзень, як мне вядома, гэта ўжо ну, не практыкуецца. І гэта абсалютна не залежыць ад універсітэтаў Беларусі, там колькі свядомых людзей там ці патрыётаў, так, бо на жаль, в Беларусі універсітэты яны залежныя. Мгм. Вось. І тое, што адбываецца ў беларускіх універсітэтах, яно ніяк гэтаму не спрыяе на сённяшні дзень. І не спрыяла ні 5 гадоў таму, ні 10, ні 15. Магчыма, там гадоў 20 таму нешта было па-іншаму. Ну, хаця 20 гадоў таму я якраз і вучыўся. Послушай, ты проучился 3 курса, да? Тебя отчислили, и что дальше? Я паехаў у Польшу давучвацца. А почему в Польшу? А ў Польшчы тады, гэта быў 2006 год, паўстала праграма Каліноўскага. Да. Ты по ней поехал? Вось, я быў адным з першых, хто на гэтую праграму патрапіў, і адным з першых, хто гэтую праграму скончыў паспяхова. Вось, я атрымаў дыплом магістра і паехаў у Беларусь.
уладкоўвацца на працу ў школу. В школу. Почему в школу? Ну, я хацеў стаць настаўнікам. Ага. В сэнсе, ну, паехаў з Эльву, прыйшоў да дырэктара сваёй школы, который мне калісьці там выдаваў граматы. І якраз была вакансія. Кажу, ну, слухайце, вазьміце мяне працаваць. Але дырэктар мне сказаў, слухай, ну, ты, па-першае, карацей, трактавалі мяне як заходняга агента. А, уже Вось. тогда? Беларускамоўны, апазіцыянер, з заходнім дыпломам. Ніхто не мог зразумець, навошта я вярнуўся ў Беларусь. Што я там, чаму хачу вучыць дзяцей. Мгм. То есть уже тогда были такие моменты. Такія моманты былі задоўга яшчэ да маёй сітуацыі. Тебя не взяли педагогом в школу. Ну, ведаеце, я на сённяшні дзень разумею, што дырэктар маёй школы, як і дырэктара і суседніх школаў, бо ў Зэльве на той момант было іх 4, мяне, хутчэй за ўсё, проста пашкадавалі. М. Вось, і я дзесьці ў глыбіні душы радуюся, што не звязаў свой лёс з беларускай школай, са школай вось такой, у якой форме яна выглядае на сённяшні дзень у Беларусі. Ясно. Педагогом ты не стал. Что дальше? Далей я пэўны час пражыў у Беларусі і паехаў зноў вучыцца ў Познань ужо ў Польшчы. Слушай, какой-то у тебя жизненный путь очень определенный, имеет векторы. А куда поехал в Познань? На кого ты поехал учиться в этот раз? Ну, слухайце, калі табе не даюць магчымасці працаваць і самарэалізоўвацца ў Беларусі, то натуральна варта было гэты час патраціць на адукацыю. У Познані я пісаў дыплом пра фінансаванне самакіравання. І праходзіў стажыроўку, гэта была гадавая праграма, і калі я скончыў, то таксама вярнуўся ў Беларусь. Мне здавалася, што вось, менавіта зараз я знайду сабе прымяненне. Нашел? Ну, па спецыяльнасці, канешне, не, таму што самакіравання ў Беларусі не было і няма. Ну, не было в апошнія там гадоў 30. Вось. І на сёння таксама гэта сітуацыя не памянялася, а становіцца толькі горшай. Але я там працаваў у бізнесе. Я ўладкаваўся на працу ў польскую фірму. Вось, дзе спатрэбіліся якраз мае веды, моя знаёмасць веданнем польскай мовы, мае кантакты ў Беларусі, і я гэта на той момант прымяняў і зарабляў грошы на жыццё. И длилось это сколько? Я пытаюсь увидеть твой путь до того, как ты оказался вот сейчас уже в Польше, в кавярне, ты работаешь. Мне интересно, я думаю, слушателям тоже, что и как происходило в твоей жизни. Я вижу, что очень много контактов с Польшей было и до этого. И даже вот фирма, ты говоришь, да, где понадобились твои знания и польского языка, и вообще, наверное, культуры польской. Я ў Польшчу ўвогуле 4-й раз так на больш доўгі тэрмін. 3-й раз я таксама вучыўся. Опять в Польше. Так, таму што у мяне было хобі, я займаўся турызмам, і калі дакладней, то дапамагаў палякам шукаць інфармацыю і больш даведвацца пра Беларусь. Мы вялі старонку в Інстаграме з сябрамі. Это пользовалось спросом? Не в Это было Инстаграме, интересно? так, у Фейсбуку. Это называлася «Беларусь по-польску». Я что-то слышала. Вось. І калі спачатку гэта абмяжоўвалася там нейкімі фотаздымкамі, перакладамі тэкстаў і цікавай інфармацыяй пра нашу краіну, то у момант, калі Беларусь адкрылася для замежных турыстаў, калі пачаўся вось гэты безвізавы ўезд, то аказалася, што ў Беларусі мала хто у турыстычных фірмах размаўляе па-польску, і калі тэлефанавалі палякі па інфармацыю, мала хто мог ім дапамагчы. Вось. А ў нас была старонка, там каля 12 000 падпісчыкаў, і гэта былі палякі, которым рэальна было цікава. Яны все раптам захацелі да нас прыехаць. Ну і да каго яны тэлефанавалі? Да мяне. Вось. Гэтае хобі пачало прыносіць грошы. І я просто, я кайфаваў, я разумеў, што я раблю цікавую для сябе справу, карысную для людзей, і плюс гэта аплочвалася, гэта дазваляла нармальна жыць у Беларусі. Вось, пакуль не пачаўся коронавірус,
пазней выбары ў Беларусі, калі абмежавалі, перасталі пускаць турыстаў, мне тэлефанавалі людзі проста з аўтобуса на мяжы і казалі: слухай, а чаму нас не пускаюць, Мгм. а ніхто не мог нічога патлумачыць. Ну, Беларусь закрылася і турызм перастаў быць актуальным. Вось і ўсё. І пазней ужо пасля 20-го года, калі паўстала пытанне у тысячаў беларусаў патрапіць у турму ці паехаць у эміграцыю, то я апынуўся сярод іх і прыехаў проста ў горад, у Варшаву, дзе я усіх ведаў. Але падчас, вот я забыў распавесці, падчас гэтага хобі турыстычнага я знайшоў магчымасць зноў жа паехаць на год на стажыроўку, на вучобу Слушай, ты все время у учился. варшаўскі універ. Учился, работал, Мне пазней учился, мне работал. цяжка было пазней працу знайсці. Я калі прыехаў у Польшчу, я перапісаў сваё рэзюме на месцы, дзе я там быў дырэктарам там ці кіраўніком, на менеджера. Бо людзі не маглі зразумець, ну, працадаўцы ў Польшчы, што вось як бы, ну, чалавек, здаецца, з вялікай колькасцю дыпломаў, нібыта дасведчаны, Мгм. а шукае звычайную там працу менеджерам ці И с хорошим языком. так. І вось нібыта добры досвед, але ён перашкаджаў на пачатковым этапе. И как ты решил этот вопрос? Я кажу, я проста рэзюме перапісаў, што я там у тых фірмах працаваў менеджерам. Интересно, хитрый ход. Да, пчелы против меда. Ты приехал уже в Варшаву на постоянно. Ты один приехал? Я прыехаў спачатку адзін, потым да мяне далучылася жонка. Так, подожди. В нашей истории появляется жонка. Как ее зовут? Жонку зваць Крысціна, і яна з'явілася якраз на маім шляху перад маім выездам на вучобу 3-й раз. Вось, я тады жыў у Берасці, здымаў кватэру, і каб не перавозіць гэтыя ўсе рэчы ў Варшаву, я проста шукаў чалавека, которому можна было б гэтую кватэру здаць, і который б за ёй прыглядваў. Мгм. І так мы пазнаёміліся. То есть она была в числе... Ты давал рекламу, да, объявление, что-то? Ну, я даваў аб'яву в газету там ці ў інтэрнэт, я ўжо не Газету. памятаю. Вось. Ну і прыходзілі людзі глядзець кватэру, і я натуральна выбіраў парадачных людзей. Как интересно звучит. Хорошо. Вы встречались, поженились, ты приехал сюда, и она уже потом приехала вслед за тобой. Ну, здаецца, праз 2 месяцы пасля таго, як Ну, прыехала. практически сразу. Ну, Слушай, мне интересно, и у меня много вопросов по поводу языка. На каком языке вы говорите здесь, дома, у себя? ну, у мяне спецыфіка працы такая, што я ў кавярні пастаянна знаходжуся, і з нашымі кліентамі я размаўляю альбо па-беларуску, альбо па-польску. Вось. У хаце таксама, ну, я рэдка бываю дома, але размаўляю па-беларуску, і, ну, у маім жыцці так неяк оно заўсёды было. Гэта для мяне натуральны стан, я не задумваюся. І для мяне проста пераключацца там з польскай на беларускую увогуле няма праблемы. А она на каком языке говорит? Жонка? Да. Ну, жонка в асноўным па-расійску, але ўжо, на шчасце, праскакваюць беларускія словы. Проскакивает. А как с польским у нее? А таксама добра, хаця на вялікі жаль, на сённяшні дзень у Польшчы, ну, прынамсі ў Варшаве, вельмі цяжка знайсці такі польскамоўны асяродак для нашых людзей. В сэнсе нашых настолькі шмат, што палякі з жыцця проста выключаюцца. І калі яна хадзіла, напрыклад, на курсы польскай мовы, то размаўляла па-польску добра, толькі курсы канчаецца практыка, бо калі ты прыходзіш у краму там, ці ў некі банк, ці ў некі сервіс, тебе заўсёды даюць рускамоўнага, прынамсі, спецыяліста. Нема з кім па-польску пагаварыць. Гэта не так, як было ў 2006 годзе, калі прыехала 300 студэнтаў, і у нас не было выбара. Мы польскую мову вывучылі за месяц. Мы ведалі, што ў кастрычніку ідзем вучыцца ва ўніверсітэт, і ты мусіш проста па-польску гаварыць. Зараз можна вучыцца па-ангельску, там па-расійску, можа быць, нават. І у людзей няма мэты вывучаць польскую, каб выжыць тут. Ну да, есть такой момент, который ты затронул. У меня то же самое. Я
ходила на несколько курсов, и на курсах я говорю по-польски, на польских курсах. Но мое комьюнити это русскоговорящие в Варшаве, вообще в Польше. И я очень много говорю, много общаюсь, и всегда это на русском языке. И очень быстро выветривается язык из твоей головы, все, что ты выучил моментально. Поэтому да, это очень важный момент, чтобы было комьюнити как раз-таки польское для того, чтобы его выучить. А я знаю, что у тебя есть детки. Ну, дзеткі з'явіліся ўжо ў Варшаве. Уже здесь. Старэйшаму сыну 4 гады, а малодшай дачцэ 1,5 годзіка. Мгм. А сын на каком языке говорит? Ой, сын, мы яго так прывучаем адразу у 4-моўным Это асяродку какие? знаходзіцца. Ён ходзіць у польскамоўны садочак. Так. Я з ім размаўляю па-беларуску, жонка па-расійску. Ну, яна па-расійску і па-польску з ім гаворыць. А якія мульцікі там ці YouTube уключаем па-ангельску. Так, интересно, а он понимает, на каком языке он с кем говорит? Ён пакуль што размаўляе на ўсіх мовах адначасова. Няма такога, што вот да таты трэба па-беларуску, бо ён малы яшчэ. Але я заўважыў, што мне здавалася, што дзеці на ўсіх мовах разумеюць, што неважна, на якой мове ты мульцікі ўключаеш, ён глядзіць карцінкі. Але аднойчы заўважыў, што ён глядзеў нешта на Ютубе, і яно пераключылася на французскую мову. І ён прыйшоў, кажа: тата, я не разумею. Вообще другой язык. Абсалютна. Вось, я зразумеў, што ўсё ж такі розніца ёсць, што дзеці не глядзяць толькі карцінкі і што яны цудоўна ўсё разумеюць, толькі залежыць ад практыкі. І мне здаецца, што больш, калі ён трошкі яшчэ падрасце, то ён зразумее і пачне адрозніваць, што ёсць там іншыя краіны, ёсць іншыя мовы, і чым яны адрозніваюцца. Пакуль у яго ўсё гэта на аўтамаце. Ён толькі нядаўна навучыўся размаўляць, мне здаецца. Но для него все это естественно. Для меня это все удивительно. Мне сложно представить, когда... Ну, правда, сложно. У меня дети, когда выехали в 2021 году, мои дети младшие ходили в начальную школу, только из детского сада выпустились. И в детском саду были, конечно, занятия на белорусской мове. В школе немножко было уроков. Но когда они приехали сюда, они абсолютно выключились из белорусского языка. И когда я с ними дома говорю на белорусском, а это у меня тоже такое бывает, что я вспоминаю, начинаю говорить. Вот такое слово. Ты понимаешь это слово? Вот это слово. Нет, не понимаю. И они мне тогда так говорят: а ты вот это польское понимаешь? Это вот это. Я говорю: ясно. Но что самое интересное, младший, он говорит с белорусским акцентом. С таким красивым литературным белорусским акцентом. Я совершенно не понимаю, откуда он приобретен, потому что не было столько времени потрачено на эту мову, сколько у него есть вот этот акцент. И когда я ему говорю, он смеется, говорит: да не может быть. Я говорю: подожди, когда-нибудь вернемся домой, и ты узнаешь, ты услышишь это. Можа, ён тайком ходзіць у нашу кавярню, а вы не ведаеце? Я бы, наверное, заметила, он сладкоежка, он большой любитель такого. Кстати, о кавярне. Вы когда приехали вот в 4-й раз уже вот все... Какой год это был? Я прыехаў у 20-м годзе. 20-м. Праз 1,5 месяца, здаецца, пасля выбараў. Нешта такое. А когда открыли кавярню? Кавярню адкрылі мы ў 22-м годзе, здаецца, 8 кастрычніка прадаў першую каву. А почему такое название интересное? Какао. Белорусская выпечка, да? Так? Какао, таму што гэтае слово чытаецца і зразумела, мне здаецца, для ўсіх людзей на планеце. Ніхто не перапытвае, як гэта правільна, куды націск ставіць, як гэта чытаецца і што гэта значыць. Вось, і гэта раз, а два, для мяне было важна падкрэсліць, што гэтае месца робяць беларусы. Почему это важно? Ну, таму што, па-першае, гэта цябе вылучае з тысячаў іншых кавярняў. Па-другое, у Варшаве не было таких месцаў беларускіх, бо ёсць грузинские, армянские, японские, китайские. Нет, может быть, они и были, и есть, но они
в названии не подчеркивают этого. Вот правильно ты сказал, если грузинская кухня, она так и написана, грузинская кухня. Ну, я якраз Если таки про назву китайская, кажу. там китайцы, у них понятно, да, а наших порой нужно искать. И я как-то искала для проведения своей кавы, гоуна каву, я хотела, чтобы проходила наша кава в какой-то белорусской ресторации или кафешке. И когда я стала вбивать в Google, в поисковик, и чат GPT подключился, чтобы это было либо в названии белорусское, либо белорусские корни какие-то, буквально один-два выдал, и все. И все. И мне вот очень интересно, потому что вот даже свою каву, как go на каву, у меня тире традиционные встречи белорусов в Польше. То есть для меня это важно обозначить. Поэтому я у тебя спросила, почему для тебя это важно обозначить. Ну, вось і трэцяе, я проста ну, не мог па-іншаму. Я бачыў беларусаў, которые спрабавалі ў Варшаве адкрыць там грузінскае месца. Я бачыў беларусаў, которые спрабавалі там ну, і робяць японскія сушы, але кліент ніколі да іх не ідзе менавіта таму, што яны беларусы. От пайду да беларусаў, паем японскіх сушы. Ну гэта нелагічна. Вось беларусы могуць Теперь да, вот я так слушаю, да. беларусы могуць выдатна рабіць ну не толькі не хочу там абмяжоўваць людзей, але тое, што звязана з іх краінай, мне здаецца, найперш павінна выходзіць ну, лепш за ўсё. Бо хто зробіць нешта беларускае лепш, чым беларус? Ну, я не представляю, что японцы сделают драники. Хаця вы Так как ведаеце, мы, я не представляю. у маім жыцці была вельмі лёсавызначальная, можа быць, трохі трагічная сустрэча з польскімі студэнтамі ў Варшаве ў 2001 годзе, здаецца, 2001, можа быць, 2002, калі польскія студэнты запрасілі групу школьнікаў з Беларусі ну, паказаць Варшаву, паказаць універсітэт, паказаць там самакіраванне, як это ўсё выглядае. І я памятаю, я прыехаў, быў сярод гэтых людзей, я і яшчэ пару чалавек размаўлялі па-беларуску сярод беларусаў. І палякі з намі па-беларуску размаўлялі. Да? А большасць нашай групы ім адказвала па-расійску. І для мяне было гэта вельмі... Я хадзіў тады ў 10 клас, здаецца. І для мяне гэта было дзіка. І я не за там нават, калі задумваўся пра гэта, аж слёзы цеклі з вачэй. І я не разумеў, як гэта так, ну чаму такая несправядлівасць, чаму палякі могуць, а мы не можам. Было вельмі сорамна, шчыра было сорамна вот за нашу тую групу, вось. Але праз гадоў 15, можа, я сустрэўся з выпадкова абсалютна з арганізатаркай той паездкі з полькай. І выпадкова пра гэта загаварылі. І яна глядзіць на мяне, і ў яе слёзы з вачэй. Яна кажа, вау, я вельмі рада, што я бачу вынікі той паездкі перад сабой, што я бачу чалавека, который ну, не крывіў душой, который размаўляе па-беларуску і несе и распавядае про свою краіну, ну, прынамсі, для полякаў. Ну, вот это, наверное, часть... Ты ответил частично или более полно даже, почему именно белорусская выпечка. А она белорусская? Что там есть белорусского? Ведаеце, аказалася, што беларускія гэтыя ўсе прысмакі, яны даволі універсальныя, папулярныя ад не ведаю, ад Азербайджана і да Португаліі. Вось, таму што наш медавік, класічны, здаецца, медавік, яго любяць, ну, і ведаюць абсалютна там, ну, многія народы. І многія здзіўляюцца нават, вау, а мы думалі, што там медавік гэта в Баку прыдумалі. Да, серьезно? Реально я бачу такія сітуацыі. Адна дзяўчына нават забрала цэлы торт, бо она спачатку паспрабавала, кажа, я шукаю смакаў, которые рабіла моя бабуля. Яна вярнулася і забрала цэлы торт. Кажа, вау, это той самы рэцэпт.
Не, ну здесь тоже, да, я немножко в сторону уйду. Почему забрала целый торт и почему бабуля? Потому что есть несколько рецептов. Есть на «Отвяжись», медовик, да, название, а есть которые по рецептам бабушек готовят, сохраняются эти рецепты, когда он такой ароматный, пропитанный, такой тяжелый. Я не удивлена, что она забрала целую коробку. Я скажу, што ну беларуская кухня гэта не экзатычная кухня, бо многія нават палякі прыходзяць і яны так: «Вау, а што у вас тут такога?» Яны чакаюць убачыць невядома што. Вось, але ну гістарычна так сталася, што на нашых тэрыторыях Да, там народы перамяшаліся і да. кожны прынёс нешта сваё. Вось таму гэтыя ну, рэцэпты яны універсальныя для многіх нашых суседзяў. Мы не здзіўляем там выпечкай, хаця стараемся, напрыклад, менш цукру туды дадаваць. Вось і многія палякі ўжо скардзяцца, што раней, калі хацелася чагосьці салодкага, чалавек проста выходзіў з дома ў суседнюю краму з суседнюю кулінарыю некую набываў, што прадаюць і ўсё, яму было добра. А зараз яны паспрабавалі прысмакаў несалодкіх. І часта прыходзіцца ездзіць там праз увесь горад менавіта да нас. І наракаюць на гэта. Да, много у вас клиентов постоянных? Ну, у нас амаль 100% кліентаў акурат пастаянныя, але кожны дзень прыходзіць нехта новы, і я вельмі цешуся, што гэтыя людзі новыя яны вяртаюцца. Дарэчы, заўважыў такую тэндэнцыю, калі ў Беларусі адкрываецца некая новая установа, там некі новы рэстаран ці кавярня, то нашыя людзі стараюцца туды як мага хутчэй прыйсці, бо пакуль яны не сапсаваліся. У Польшчы па-іншаму. Тут людзі чакаюць, як доўга ты ўтрымаешся на рынку, і Мгм. першая хваля такіх новых людзей з'явілася праз 2,5 гады. Людзі заўважылі, што мы даўно і сталі заходзіць менавіта вот суседзі, которые каля нас жывуць. Другая хваля была праз 3 гады пасля адкрыцця, і трэцяя хваля зараз назіраецца. Вельмі много людзей прыходзіць новых. А с чем ты это связываешь? Ну, яны так і кажуць, што мы назіралі, каб за тым, як доўга вы пратрымаецеся. То бок, калі вы не закрыліся там праз год ці праз 2 ці праз 4, Пока они значыць у вас... наблюдают, может бизнес лопнуть, Ну, уже сил не на хватит. жаль, так, это трошки нелагічна, але нешта ў гэтым ёсць. І гэта даволі цікавае назіранне. Раней я пра гэта не ведаў. Я знаю, что вы планируете открывать вторую кавярню. Она также будет называться? Не, она будзе называцца па-іншаму, але пра гэта мы людзям скажам пазней там у сваім інстаграме. Ясно. Но я видела уже фотографию, да? Она стоит пустая, пока без ремонта. Можешь рассказать, давай по порядку так, как вы пришли к мысли, что вам нужно расширяться, и вам нужна еще одна точка? Почему? Гэтая першая кавярня была з'явілася ў такім маленькім фармаце, таму што ну, досведу ж не было. Трэба было паспрабаваць, ці ўвогуле гэта камусьці трэба, ці гэта нам спадабаецца, ці гэта будзе мець сэнс. Зараз ужо ну, даўно мы заўважылі, што людзям гэта патрэбна, і людзі хацелі б да нас прыязджаць вялікімі кампаніямі, сем'ямі, а мы не маем дзе іх пасадзіць. Сколько у вас в этой кавярне посадочных Ну, мест? зараз 2 столікі. Да, это немного, конечно. Вось. Летам ёсць яшчэ агарод з парасонамі, дзе можна пасядзець ну, на вуліцы. Але до лета яшчэ ну, доўга чакаць. Да. А немножко еще в сторону уйду. Скажи, пожалуйста, с какими сложностями ты столкнулся в процессе работы твоей кавярни? К чему ты был не готов? Ведь ты много раз уже был в Польше, ты получил образование, ты знал язык, но было ли что-то, что тебя удивило и озадачило, и немножко остановило, скажем так, твой пыл? Я абсалютна не быў падрыхтаваны да таго, што нерэальна будзе знайсці супрацоўнікаў. Да? Бо ў нас галоўнае патрабаванне, каб чалавек размаўляў па-беларуску і па-польску. На вялікі жаль, хоць з Беларусі там павыязджалі, кажуць, лепшыя 200 000 чалавек. Я разумею, што там большасць з іх працуюць, напэўна, там айцішнікамі альбо маюць свае бізнесы і ну, не шукаюць спецыяльна там працы. Нет, много, очень много ищут, я знаю. Вось, але а з другого боку тыя, хто шукаюць, яны не падпадаюць ну, пад гэты першы крытэрый. Людзі не ведаюць беларускай мовы.
Людзі не ведаюць польскай мовы, мы про это ўжо размаўлялі, і не хочуць вучыць. Аргументам было, ну, слухайце, кажа, так прыйдзе кліент, пальцам пакажа, там, хачу вось капучына, я яму дам, ну, і ўсё. Навошта з ім размаўляць? І гэта я реально не быў да гэтага гатовы. Так, это человеческий фактор. Ты нашел людей? Ну, я працую зараз сам. Па-першае, таму што мы асабліва шмат не зарабляем грошай. Гэта не такі бізнес, который дазваляе наняць людзей і сядзець у хаце, толькі там здымаць вяршкі. Вось. Мусіш працаваць сам. І, ну, а другая прычына, это ўсё ж таки, ну, немагчыма знайсці такого чалавека. Я озадачена немножко. Белорусы, вы слышите? Обычно поляки жалуются на то, что к ним приходят на работу люди неподготовленные и не могут работать. А вот здесь, видите, мы столкнулись. Ну да, вот требования у тебя серьезные. Сразу два языка Я могу знать. панаракаць, як міленіал, што, ну, там, моладзь працаваць не хоча, што хочуць зарабляць 50 злотых на гадзіну, нічога не рабіць, мець прыватную страхоўку, білеты ў спортзал, працаваць аддалена. Вось. І, ну, гэта іншае, это ўжо не толькі мы з гэтым сутыкаемся, гэта праблема ўвогуле сусветная. Вось. Але мы не будзем сёння про гэта Да, гаварыць, мы бо не нема будем. часу. Да, у нас тайминг. Ну, Что касается не человеческого фактора, а, может быть, каких-то моментов экономических, моментов закона, с которыми ты столкнулся, был не готов к этому. абсалютна не быў падрыхтаваны да таго, што вот в нашым другім памяшканні будзе вялікай праблемай падключыць святло, электраэнергію. Польшча ў маім жыцці была краінай прыкладам. Я реально хадзіў і ездзіў па Беларусі, ўсім сваім сябрам, знаёмым распавядаў, што з палякаў трэба браць прыклад. Гэта і самакіраванне, эканамічнае развіццё, і культурныя традыцыі, і шанаванне свайго, і дбанне дзяржавы пра бізнес. Але реально вось для мяне было нечаканым такім ножом у спіну, што я сутыкнуўся са страшэннай бюракратыяй, на которой ніхто не меў уплыву. То бок невядома, апускаліся рукі, невядома было, да каго звяртацца па дапамогу. І, на жаль, ці на шчасце, ці на жаль, не ведаю, гэта не звязана з тым, што я беларус, там, ці можа я некі не ведаю законаў, ці яшчэ штосьці. Такая самая праблема была ў майго суседа, который побач адкрыў, ну, узяў в аренду памяшкання пад роварны сервіс. Паляк, который там жыве, который ўсіх ведае, ўсе ведаюць яго, меў такую самую праблему. Ты хочаш, ты падпісваеш дамову, ты падаеш заявку на падключэнне электраэнергіі ў цэнтры Варшавы, дзе ёсць лічыльнік, дзе ёсць кабелі, дзе все готова, а процедура там зацягваецца на месяц, на 2, А на в связи 3. с чем? Удалось установить причину? Почему такое? Ёсць здагадкі, але тут у гэтай сітуацыі кожны вінаваты патрошкі. І дыстрыбутар электраэнергіі, і прадавец электраэнергіі, бо это розныя фірмы, і горад, который нам здаў в аренду памяшкання. То Вось, есть таму никто не виноват, я так понимаю. яны паміж сабой перакідваюць адказнасць, ну, адзін на аднаго. Я панапісваў на сённяшні дзень гэтыя рэкламацыі, скаргі, але, ну, адказаў няма. Но вопрос не решился? Нам падключылі святло, але хацелася б дабіцца справядлівасці, каб нам вярнулі грошы альбо А частку за такая аренду. возможность есть? Ну, тэарэтычна так. Мгм. Толькі невядома, якая гэта спатрэбіцца для гэтага працэдура. Вось, ці падаваць у суд, але гэта можа зацягнуцца. Бо з практыкі, я ўжо з кім не размаўляў, мне кажуць, што такія вялікія фірмы альбо горад, яны, ну, грошы не вяртаюць. Гэта будзе, ну, цяжка. Хаця мы за 3 месяцы аренды павінны былі заплаціць амаль 30 000 злотых. Заплатили? Заплацілі частку. Ну, 20 там з нечым. Это очень большая сумма. Учитывая то, что вы не работали в это время, и помещение простаивало. Для такога памяшкання, которое мы ўзялі в аренду, гэтая сума сама па сабе невялікая. Але вот, як вы добра кажаце, калі яно працуе, прыносіць грошы.
Вось, бо арэндная плата, яна насамрэч у 2 разы ніжэй за квадратны метр, чым сённяшняя наша кавярня. Але каб мы маглі там працаваць, гэта сума была б, ну, незаўважная. Но я видела фотографии. Вы до сих пор не сделали там ремонт. Мы зрабілі там тое, што можна было зрабіць без электраэнергіі. Мгм. Мы зараз рамантуем вокны. На жаль, хацелі іх памяняць, але каб замяніць вокны і дзверы, трэба было заплаціць 30 000 злотых. Это грошы, О. которые мы ўжо аддалі за аренду. Что ж такое? Что ж такое? А Вось, можно і, просто открыться и работать. і зараз якраз таксама трывае працэдура, па-польску кажучы, паразуменне рамонтовае. Это такое пагадненне паміж намі і горадам на рамонтныя працы. То бок мы падалі заяўку з апісаннем таго, што там трэба памяняць, парамантаваць, і зараз горад павінен даць згоду на працягу месяца. То бок вот далі электраэнергію 9 И очень лютага. хочется, чтобы так оно и было. Мы зразумелі, што там трэба праводку мяняць, і падалі заяўку, што вот праводка, што вокны, дзверы, там падлогі, там каналізацыю парамантаваць. І зараз вот мы хоць фармальна чакаем ад іх адказу, але нефармальна яны нам ужо дазволілі там, ну, нешта такое паверхневае, такія касметычныя работы рабіць. Я так понимаю, что вы заплатили за аренду те деньги, которые вы планировали вложить в ремонт и оборудование. Так, у нас вот якраз і то нават частку грошай прыйшлося пазычаць, таму што на самым пачатку трэба было заплаціць там за 3 месяцы перадаплату, задатак такі. Мгм. Трэба было вялікую суму аддаць за натарыуса. Вось, там таксама сума гэтая залежала ад колькасці квадратных метраў і памяшкання, і цаны за метр, і тэрміну арэнды. Вось. І, ну, рэальна да гэтага былі не гатовыя. Бо павінна было быць, ну, ўсё лёгка і проста, як здавалася. Ну, хто б мог падумаць, што ў Варшаве электраэнергію не падключаюць. Хаця яе так і падключылі, я нават не ведаў, ніхто не прыязджаў, ніхто не прасіў адкрыць, ніхто не прасіў там падключыцца да лічыльніка ці яго праверыць. Проста яны ў сябе ў кабінеце націснулі кнопачку, і 9 лютага святло появилось. Это было очень просто. Так. А вы отдали кучу денег и нервов. Так, это ў 2 словах. Я апісваў гэтыя все крокі на інстаграме кавярні. Гэта можна, ну, каму цікава, можна пачытаць. Беларуская кавярня называецца в інстаграме. А в Фейсбуке есть такая страница? Фейсбуку пакуль няма, але, ну, калісьці будзе. Так, Инстаграм, белорусская кавярня. Беларуская кавярня — гэта інстаграм новай кавярні. Ну, там можно найти, почитать, узнать все новости. Я также еще читала недавно статью на одном белорусском ресурсе о том, что вы столкнулись с этой проблемой, которую ты только что описал, и что открыт сбор средств поддержки и помощи для того, чтобы не закрылось то, что еще не открылось. Потому что я так понимаю, что и деньги вложены, и все-таки мечта, и расширение, и много чего еще. И назад не вернуться, и вперед не двинуться. Можешь конкретно описать, в чем, на что собираются средства и в чем люди конкретно могут помочь? Я разумею, што для большасці, напэўна, людзей сітуацыя, калі ты просіш дапамогі на адкрыццё бізнеса, ну, гэтая сітуацыя незразумела. І я вельмі доўга вагаўся, каб зрабіць гэты крок. Таму што, ну, я малады, здаровы хлопец, у которага ёсць рукі, ногі, галава, і, ну, мы ж там не галадаем. Подожди, просить на открытие бизнеса и на спасение бизнеса — это немножко разные вещи. Это тоже нужно признать, что сейчас нужно ситуацию спасать, и в эту ситуацию вы попали абсолютно не по своей вине, не по своим каким-то халатным действиям. Вы попали в ситуацию, в которую каждый может попасть, и отказываться от того, что вы начали делать, смысла нет никакого. Нужна поддержка, помощь и наша белорусская солидарность, учитывая, что это все-таки белорусская кофейня, это все-таки белорусский бизнес. Поддержать, мне кажется, очень важно. Это не на развитие, не на открытие. Это немножко разные вещи. Ты правильно говоришь, что когда, если бы попросить на открытие, действительно скажут, иди работай.
Ну, как бы мы все тут эмигранты в одной лодке находимся, и все понимаем, что работать надо. Ну, Тут чуть-чуть другая ситуация, это очень важно отметить. менавіта таму я і рашыўся на гэты крок, бо дарэчы, першы крок зрабілі нашыя кліенты акурат. Пачалі прыносіць, ну, я напісаў пра гэта ў Фейсбуку, я шукаў проста парады нейкай дапамогі, што рабіць з такой сітуацыі, а людзі пачалі прыносіць грошы. Нашыя кліенты мяне акурат пераканалі, што слухай, ну ты робіш добрую справу. Мы сапраўды там стараемся дапамагаць нашым людзям, нашым бежанцам, которые першы раз прыязджаюць у Варшаву, яны гугляць в інтэрнэце кавярню беларускую і прыходзяць да нас, пытаюцца там, як рахунак у банку адкрыць, як зрабіць нейкія дакументы, дзе шукаць працу. Мы гэта робім. Не робім акцэнта, канешне, мы не запрашаем да сябе ўсіх людзей па кансультацыі, але ну, падчас натуральных людскіх камунікацый памагаем. Вось, і людзі пачалі мне таксама казаць, што слухай, ну вот нам прыйшлося ехаць там праз увесь горад, каб табе ў слоік закінуць там пару соцень злотых. Зрабі збор в інтэрнэце, каб было лягчэй. Мы прыедзем да цябе, але бывае сітуацыя, калі трэба зрабіць это хутка. Мы реально абсалютна не маглі нават прадугледзець таго, што адбылося. Вось. І дзякуючы кліентам, дзякуючы таму, што мы паказалі, мы не першы год проста і працуем. У нас вельмі много сталых кліентаў, у нас ёсць база людзей, которые там прыязджаюць, ну, база кліентаў прыязджаюць з іншых краін, і калі ў іх перасадка ў Варшаве, то гэты час яны праводзяць у нас. Вось, люди передавали гроши нават з Беларусі на працягу А как сейчас могут люди передать гроши? Где находится этот сбор? Как его найти? У шапцы наших профіляў на Інстаграме ёсць спасылка на сайт polskizrzut.pl. Вось, можна зайсці альбо на Інстаграм цяперашняй кавярні Какао, ніжняя рыска Варшава, альбо новай кавярні беларуска кавярня. І там, ну, ёсць гэтая спасылка, але все ж таки я людзей больш запрашаю прыходзіць да нас на вуліцу Граховска 248, каб пазнаёміцца, каб выпіць кавы, каб набыць для сваіх сяброў. Еще раз назови адрес. Граховска 248, гэта на празе Палудня. У нас можна набыць там падарачную карту, у нас можна набыць, нельга набыць, но мы для спецыяльных наших гасцей выдаем. Ёсць прапанова VIP-карты. Вось, можна замовіць торт, можна напіцца кавы, можна просто пасядзець, можна там свае візітоўкі прынесці, падзяліцца кантактамі. Мы все ж таки за тое, каб прадаваць свае паслугі. Вось, але тым не менш любім рабіць добро, любім дапамагаць і заклікаем наших людзей в эміграцыі гэта рабіць таксама. Сейчас тот самый момент, когда мне хочется сказать мои традиционные слова. Что ты хочешь пожелать белорусам? Я хочу беларусам, которые прынамсі жывуць у Польшчы, порекомендовать интегроваться. Что ты имеешь в виду? Мець больш стасункаў з палякамі, пераймаць іхнія традыцыі, даведвацца пра тое, як яны вырашаюць пытанні, як яны праводзяць бізнесы, як яны ўвогуле жывуць. Вось, таму што гэта нармальна, гэта атрымаецца пазней прывесці, ну, тое лепшае, што вы з гэтага можаце ўзяць, можна будзе прывесці пры вяртанні сабой в Беларусь. Вось, але таксама варта не забываць пра тое, кім вы з'яўляецеся. Трэба несці з годна паднятай галавой сваю вось гэтую беларускасць, сваю нацыянальнасць, сваю прыналежнасць, бо людзі любяць, ну, моцных людзей. Калі ты баішся прызнацца, што ты беларус, калі табе сорамна за гэта, то ну хто ж цябе полюбіць? Калі ты сам сабе не патрэбен, то навошта ты іншым? Да, хороший ответ. И еще у меня пару вопросов. Как ты видишь будущее своих детей в Польше? Я бы хацеў і веру, што будзе такая магчымасць ездзіць у Беларусь.
так як гэта заўсёды Они рабіў еще я. никогда не были. Яны не былі, яны яшчэ гэтага не разумеюць. Яны ведаюць слова беларусы. Мне прыемна чуць, калі дачка маленькая, которая яшчэ не ўмее там толкам размаўляць, слухае Маргарыту Ляўчук і паўтарае там слова Беларусь з яе песню. Вось. Але я хачу, каб яны маглі ездзіць. Я калі першы раз вучыўся, я кожныя выхадныя вяртаўся ў гародню. Это не Ты было скучал? праблемы. Я, конечно, сумаваў, бо 20 гадоў таму это быў час, калі все сябры былі там, а тут ты быў адзін фактычна. Вось. І гэты боль, ностальгію і перажыванні і сум па роднай краіне у мяне это было. Зараз мне прасцей. Конечно, я прыехаў сапраўды ў горад, дзе ўсіх ведаю. Да мяне ў кавярню кожны дзень прыходзяць некія мае там аднакурснікі, некія мае сябры, з которымі мы раней там хадзілі ў клубы, ловили рыбу, ездили на роварах по Варшаве и ходили на занятки. Ну, это не только белорусы, это и поляки, да? И белорусы, и поляки, и кто только там не приходит. Многие приходят уже с детьми. Вось, тому я на своим прикладе хочу людям показать, як бывае. И я хочу, каб мои дети, яны, напэўна, не будут там толькі палякамі, ці толькі беларусамі, ці невядома, кім яны яшчэ захочуць быць. Гэта будуць людзі, народжаныя ў Польшчы, лаяльныя да гэтай краіны, напэўна, але я пастараюся зрабіць усё, каб яны не забывалі, каб яны зразумелі спачатку і ніколі не забывалі, кім яны ёсць і хто іхнія продкі. Да. Хорошо поговорили, душевно поговорили сегодня. Спасибо большое, что ты пришел. Я думаю, что лично я в ближайшее время приеду на вкусный кофе и на медовик к вам. Приеду посмотреть, что и как, что вкусного есть. Еще раз благодарю. Дякую вам вялікі таксама. Запрашаю. Мы працуем кожны дзень. Я там знаходжуся таксама, здаецца, кожны дзень. Таму, калі ласка. Приезжайте знакомиться, дорогие и любимые белорусы. Ну, а с вами мы услышимся в следующий четверг. Я думаю, что станет еще более тепло, станет больше солнца. Мы взбодримся, закрутимся, завертимся, живчиками станем. И начнется весна. Красивая польская весна. Все. Всем пока. Была рада с вами побыть. Всего хорошего. Размножаться в неволе. Ты оставляешь себя для кого-то. Обложки журналов сожрут твое фото. Нам не сказали, любовь — это больно. Теплая, мокрая, горькая соль. Поцелуй меня украдкой, веслоухая принцесса. Ты печальна, ты прекрасна, ты всегда на грани стресса. Ты сидишь в своем окошке и на крестики взираешь. За окном гуляет кошка, ты ее еще не знаешь, совсем не знаешь ее. Занавес, я выбываю из роли. Последний романтик погиб на танцполе. Комиксы врут, пустота за забралом. Могло быть иначе, но стало как стало. Нам не сказали, любовь — это сложно. Встречаться нельзя, знакомиться можно. Поцелуй меня украдкой, веслоухая принцесса. Ты печальна, ты прекрасна, ты всегда на грани стресса. Ты сидишь в своем окошке
девушка, ты ее еще не знаешь, совсем не знаешь ее. Ты печальна, ты прекрасна, ты всегда